Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў пятніцу 21 снежня будуць вызначаць атмасферныя фронты з заходняй Еўропы. Увага, месцамі па краіне чакаецца туман і галалёд. На асобных участках дарог захаваецца галалёдзіца. У Брэсце часам мокры снег, дождж, уначы мінус 6, удзень плюс 1. У Гродні часам снег, мокры снег, уначы 7 марозу, удзень 1 градус цяпла. У Віцебску часам снег, мокры снег, уначы мінус 10, удзень мінус 2. У Магілёве часам снег, мокры снег, уначы мінус 10, удзень 1 ніжэй за 0. У Гомелі часам пройдзе снег, мокры снег, уначы мінус 9, удзень каля 0. У Мінску часам снег і мокры снег, уначы мінус 7, удзень мінус 1. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў суботу плюс 1, працяглыя ападкі, у асноўным мокры снег. У нядзелю каля 0, часам снег, мокры снег. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве мінус 6, Вільнюсе мінус 1, у Варшаве 2 вышэй за 0, у Кіеве каля 0. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы плюс 13, Берліне плюс 7, у Вені плюс 4 градусы, у Рымі 13 цяпла.